Кніга выхаду, раздзел 37. А Бесалеэль зрабіў і каўчэг з дрэва акацыі, што меў у даўжыню 2 локці з паловаю, а ў шырыню і вышыню 1,5 локця. І пакрыў ён яго найчысцейшым золатам знутры і звонку. І зрабіў вакол яго залаты вянок, адліўшы да яго 4 залатыя кольцы да 4 падножаў, 2 кольцы да аднаго боку і 2 да другога. З дрэва акацыі зрабіў таксама жэрдкі, якія пакрыў золатам, і прасунуў іх у кольцы, што былі на абодвух баках каўчэга, каб насіць яго. Зрабіў і перамольню з найчысцейшага золата, даўжынёю 2,5 локці, а шырынёю 1,5 локця. Зрабіў таксама 2 херубінаў з чаканага золата, памясціў на абодвух канцах перамольні. Аднаго херубіна на адным канцы аднаго краю, а другога херубіна на канцы другога краю. На кожным краі перамольні зрабіў ён 2 херубінаў, што ўзнімалі крылы ўгору і закрывалі сваімі крыламі перамольню, і глядзелі адзін на аднаго, і твары херубінаў былі звернуты да перамольні. Зрабіў і стол з дрэва акацыі у даўжыню 2 локці і ў шырыню 1 локаць, а ў вышыню ён меў 1,5 локця. І пакрыў яго найчысцейшым золатам, і зрабіў на ім вакол залаты вянок. Таксама зрабіў кругом ліштву залатую на 4 пальцы, і над ёю залаты вянок. Адліў 4 залатыя кольцы, якія прымацаваў на 4 вуглах для кожнай ножкі стала каля ліштвы. І прасунуў у іх жэрдкі, каб стол можна было насіць. Зрабіў таксама і самі жрэдкі з дрэва акацыі і пакрыў іх золатам. З найчысцейшага золата зрабіў таксама пасудзіны для ўсялякага ўжытку, для стала, чары і філіялы, і кіяфы, і кратэры, у якіх трэба прыносіць узліванні. Зрабіў і чаканы падсвечнік з найчысцейшага золата, падножжа яго і стрыжань. Чары, яблыкі і кветкі былі з ім аднім цэлым. 6 галін выходзіла з абодвух яго бакоў, 3 галіны з аднаго боку і 3 галіны з другога. На адной галіне знаходзілася 3 чары у форме міндалевага дрэва з яблыкамі і кветкамі, і 3 чары ў форме міндалевага дрэва на другой галіне з яблыкамі і кветкамі. Аднолькавае было на 6 галінах, што выходзілі са стрыжня падсвечніка. А на самім стрыжні былі 4 чары у форме міндалевага дрэва з яблыкамі і кветкамі. Адзін яблык быў пад кожным 2 галінамі ў 3 месцах. Гэтых галін, што выходзяць з аднаго стрыжня, атрымліваецца 6. Такім чынам, яблыкі і галіны былі адно са стрыжнем, і ўсё было вычаканена з найчысцейшага золата. Зрабіў і 7 лямп са шыпцамі і пасудзінамі, дзе збіраецца нагар з найчысцейшага золата. Талент найчысцейшага золата выжыў падсвечнік і ўсе яго прыналежнасці. З дрэва акацыі пабудаваў і ахвярнік аджэння, што меў у даўжыню і ў шырыню локаць, а ў вышыню 2 локці. З вуглоў яго выходзілі рогі. І пакрыў яго найчысцейшым золатам з кратамі і сценамі і рагамі. Зрабіў на ім і залаты вянок кругом, і пад вянком на 2 баках памясціў 2 залатыя кольцы, каб прасоўваць у іх жэрдкі і каб можна было насіць ахвярнік. А самі жэрдкі ён зрабіў з дрэва акацыі і пакрыў іх залатымі пласцінамі. Прыгатаваў і алей для святога намашчэння, і кадзіла з найчысцейшых вострых, духмяных прыпраў, працы майстара, які прыгатаўляе мазі і фарбы.